Владзімір Караткевіч з дзяцінства цікавіўся гісторыяй Беларусі. Гэтую любоў будучаму пісьменніку прышчапіў ягоны дзядуля Васіль Грынкевіч. Ён расказваў унуку легенды, казкі і народныя паданні. Гэтыя гісторыі пазней стануць асновай для многіх твораў класіка. Яшчэ ў дзяцінстве Караткевіч не толькі пісаў уласныя гісторыі, але і сам іх ілюстраваў. Ён выдатна маляваў, захаваліся сотні ягоных шаржаў і малюнкаў. Дарэчы, у літаратуру Караткевіч увайшоў не як празаік, а як паэт. Першыя вершы будучага класіка надрукавалі, калі яму было крыху больш за 20. Яшчэ адзін цікавы факт. Пісьменнік вельмі любіў мора. Падчас адпачынку ў Коктабелі выходзіў з рыбакамі ў адкрытае мора і аднойчы нават злавіў акулу. А яшчэ мог плаваць па некалькі гадзін і заплываць далёка за буйкі. Праз гэта нават сварыўся з сябрам Рыгорам Барадуліным, які лічыў такія заплывы занадта небяспечнымі. А яшчэ Караткевіч любіў рабіць уражанне на жанчын, для якіх ладзіў амаль тэатральныя вечары. Варыў каву паводле таямнічага рэцэпту, запальваў свечкі, ставіў оперу і чытаў у голас Буніна. Пры гэтым ажаніўся класік беларускай літаратуры толькі ў 41 год з Валянцінай Нікіцінай і пражыў з ёй да канца жыцця. Владзімір Караткевіч ці не самы цытаваны беларускі класік, і нават мова ягоных твораў заслуговвае адмысловага даследавання. І менавіта гэта зрабіў наш наступны госць, літаратуразнаўца, вылупалізняволены Александр Федутаў. Александр, вітаем. Менавіта вы каласы параўноўваеце з «Вайной і мір». Не я. А хто? Ёсць пэўны вельмі немалады чытач, які нібыта прачытаў «Вайну і мір». Ага. І кажа заўжды, што беларускія пісьменнікі сваю «Вайну і мір» так і не напісалі. Вось. Але ж вы яму адказваеце, што? Вось яно. І гэта, насамрэч, вы лічыце, што гэта галоўны твор беларускай літаратуры 20-го стагоддзя. Так. Але пішаце, што ён, вось цытую, не самы любімы мой твор каласы ў творчай спадчыне Караткевіча. Чаму менавіта яго лічыце самым галоўным? Ведаеце, галоўны таму, што гэта амаль што першая кніга, прысвечаная адказу на пытанне, як стаць беларусам. Гэта падручнік па ўласнай беларусізацыі. Ага. І з майго пункту гледжання менавіта таму гэта галоўная кніга. Іншая справа, што чытацкі густ гэта такая вельмі суб'ектыўная рэч. Я больш люблю ладзю роспачы і як усялякі гарадзенец лічу найбольш удалым творам Караткевіча «Христос прызямліўся ў гародні». Але ж таксама вы пішаце пра тое, што не толькі чытацкі густ, але яшчэ чытацкі інтэлект можа не заўсёды пасаваць таму, што закладаў аўтар у гэты твор. Гэта складаная літаратура. Гэта складаная літаратура. І таму да яе вось патрэбны такі лексікон. Гэта, як я зразумела, гэта нібыта падручнік для настаўнікаў ці для тых, хто хоча зразумець... Вы ўсё слушна зразумелі. Хто хоча зразумець гэты твор. Так, гэта менавіта падручнік. Усялякі каментар літаратуразнаўчы — гэта падручнік, бо ён растлумачвае вельмі суб'ектыўна, улічваючы погляды, уласныя погляды таго, хто гэты каментар робіць, але ўсё ж такі гэта спроба растлумачыць сэнс таго ці іншага вобразу, таго ці іншага матыву, які прысутнічае ў тэксце. Вы кажаце ў пасляслоўі, замест пасляслоўя, што ў вас падобныя нейкія часткі біяграфіі з Караткевічам. Распавядзіце нашым гледачам, што маеце на ўвазе. Як і Караткевіч, я быў школьным настаўнікам рускай літаратуры. І як і Караткевіч, ад выкладання рускай літаратуры я пэўным шляхам прыйшоў да спробы зразумець беларускую літаратуру. Таму, калі кажуць, што вось гэта варожая літаратура, а вось гэта сяброўская літаратура, не. Ёсць літаратура і не літаратура. Вось сапраўдная літаратура — гэта заўжды літаратура. І ў гэтым сэнсе я заўжды кажу, што там, на небесах, Караткевіч і Пушкін альбо Караткевіч і Талстой абавязкова сустрэліся, і ім было пра што паразмаўляць.
Вы пішце ў прадмове да кнігі, што ўпершыню ў 21 годзе у вас з'явіўся вольны час, калі ў СІЗА КДБ вы змаглі атрымаць гэтую кнігу, набыць гэтую кнігу, распавядзіць таксама, як это было, і што вы змаглі зрабіць нейкія нататкі, таксама не толькі перачытаць, але і вырашыць прааналізаваць гэта. Гэта выпадкова, што гэта менавіта «Каласы». Калі б трапілася іншая кніга, была б іншая літаратурная даведка? Не, я прасіў, каб мне набылі менавіта «Каласы». Бо я разумеў, што далей я буду рабіць з «Каласамі». Я ўсё жыццё толькі рабіў, што чытаў і пісаў. І для мяне гэта быў працяг жыцця. Калі я б не чытаў і не пісаў, ну, прабачце, я б скончыў жыццё на гэтым, быў бы нейкай гароднінай, а не чалавек. Як правільна чытаць «Каласы» пад сярпом тваім залоўкам, ці атрымліваць асалоду ад вось гэтага складанага слова? Як правільна? Кожны чытач чытае так, як яму спадабаецца. Але галоўнае прачытаць некалькі разоў, не запар, але ў жыцці. Калі вы не зразумелі, альбо вам не спадабалася гэтая кніга, адкладзіце. Гэта значыць не тое, што яна вам не спадабалася, а вы ёй пакуль што не спадабаліся. Надыдзе свой час, і яна абярэ вас у якасці свайго чытача. Бо такія складаныя, вялікія, разумныя, класічныя кнігі, не мы іх абіраем, яны нас абіраюць. Дарэчы, унутры гэтага падручніка па каласам ёсць таксама трактоўка пра тое, што ўнутры саміх каласоў шмат чытаючых персанажаў, якія абіраюць розныя кнігі і якіх абіраюць кнігі. Пра тое, што твая кніга цябе знойдзе на любым шляху, і яна прыйдзе да цябе тады, калі яна павінна прыйсці. Я памятаю, пачынаў чытаць яе ў школе, разумела, 80-е годы. Але зараз у школе забаранілі ў Беларусі. «Каласы» забаранілі. Што дзяржава змагла знайсці такога, за што трэба было забараняць галоўную кнігу 20-го стагоддзя беларускай літаратуры? А тое, што гэта была галоўная кніга 20-го стагоддзя. Тое, што гэтую кнігу ўжо немажліва перапісаць у адпаведнасці з тым, чаго зараз пажадала б ад беларусаў беларуская дзяржава. Вось. І перапісаць немажліва, ператрактаваць таксама немажліва, бо Караткевіч застаецца Караткевічам. Гэта не значыць, што можа быць толькі адзіная трактоўка. Я думаю, што такіх лексіконаў альбо каментароў да рамана можа быць столькі, сколькі ёсць чытачоў. Кожны можа напісаць свой. Але у пэўны момант нехта спадар дзяржава, калі ён, альбо спадарыня дзяржава, калі яна чытае з алоўкам, яна падкрэсліць тое, што падкрэсліваў у маіх сшытках мой следчы. Таму што маргіналіі засталіся, і калі я чытаў на сайце Белсату каментары да маіх каментароў, учора яны з'явіліся, я зразумеў, што насамрэч вы падкрэслівалі тое самае, што падкрэсліваў і мой следчы падпалкоўнік. Ну, гэта не тое, каб мы, нашы калегі, але мы абавязкова дазнаемся. Дарэчы, у вас жа канфіскавалі сшыткі і чарнавікі гэтага лексікону. А можете распавесці пра гэта? Іх не канфіскавалі. Справа ў тым, што я быў справакаваны на тое, каб перадаць гэтыя сшыткі следчаму, я іх перадаў. А далей пачалася валтузня вакол гэтых сшыткаў. І у гэтай валтузні, як я лічу, я перамог, таму што яны вярнуліся да мяне і ўрэшце рэшт апынуліся ў руках маёй жонкі, таму што кожны раз, калі з'яўлялася мажлівасць, з'яўлялася магчымасць перадаць нейкі верш, альбо даходзіў ліст, альбо дайшлі гэтыя сшыткі, гэта была маленькая перамога.
Ну вы так распавялі не як трылер. Давайте так скажем, што людзі, якія набудуць гэты лексікон і прачытаюць, яны даведаюцца, што гэта была цэлая гісторыя змаганняў і што галоўнае ліставанне з КДБ, каб гэтыя сшыткі вам вярнулі. І галоўнае было ліставанне не з КДБ, а з пракуратуры. А з пракуратуры таксама. Пракуратура спрабавала зрабіць усё, каб не адказаць па сэнсу таго, пра што я пытаўся. І ўрэшце рэшт яны настолькі стаміліся, што былі прымушаны даць адказ і прымусіць фактычна КДБ вярнуць мне гэтыя сшыткі. Ага. А ці можам мы увогуле каласы, гэта маё такое асабістае пытанне, параўноўваць, напрыклад, з Селлінджерам над пропасцю... Спадар Федута кажа, што... Там ёсць адказ? Нет, там ёсць адказ, што Вальтер Скотт быў... У мяне ёсць нататачка, я рабіла сабе схему, што калі мы кажам, не трэба казаць пра Толстога, трэба казаць пра Пушкіна, пра Вальтера Скотта і пра тое, як Вальтер Скотт паўплываў на Пушкіна, Пушкіна Толстога, а Караткевіч сам па сабе. Ну, гэта Селлінджер. А мова набокаўская. Складаная набокаўская мова. Наколькі дарэчна рабіць вось такія параўнанні з міравой літаратурай і расейскай, зразумела? Колькі жадаеце. Кожны чытач успрымае класічны твор у адпаведнасці са сваёй чытацкай біяграфіяй. Караткевіч сам быў чытачом. Калі вы перачытаеце, перагартаеце каласы, вы ўбачыце, колькі там цытатаў, колькі спасылак на творчасць пісьменнікаў. 3 старонкі прысвечаныя вершам расійскага великадзяржаўнага шавініста Фёдора Івановича Тютчева, які быў адным з любімых паэтаў Караткевіча, гэта вядома. І ўсё тое, што вы ўбачыце ў Караткевіча, гэта слушна. Таму што вы аналізуеце не тэкст, вы аналізуеце сябе. І свае патэрны. Я вельмі сумняваюся ў тым, што ў Караткевіча былі выданні Набокава, які быў у той час забаронены у Савецкім Саюзе. Але вы Набокава чыталі. І вы можаце ўбачыць вось гэтыя кропкі сутыкнення, якія ёсць. Такая сакавітая, вось... Дарэчы, вось гэтыя параўнанні, гэта ж таксама ўплыў школьнай праграмы, якую сфармавалі там у 70-е гады, тое, што ў нас расейская літаратура таксама, як і беларуская, гэта галоўная літаратура ў праграме, а сусветная, яна ўжо ідзе неяк там па-за межамі нашага ўспрымання. Як бы вы, мабыць, прапанавалі адрэдагаваць гэтую школьную праграму? Што дадаць? Ведаеце, зараз існуе новая генерацыя перакладчыкаў, якія робяць тое, што я магу назваць грамадзянскім подвігам. Зразумела, што ёсць такія людзі, як Лявон Петрович Баршчэўскі, які валодае невядома якой колькасцю мовы і перакладае там запар Энеіду з латыні, Адысею з старажытна-грэцкай мовы і гэтак далей, гэтак далей. Калі ён перакладзе Данта, я скажу, што трэба, каб больш ён нічога не перакладаў, трэба яго недзе пасадзіць і не даць яму такую мажлівасць. Вось, бо ён зробіць тую працу, якую насамрэч рабілі пакаленні перакладчыкаў. Але з'явіліся новыя перакладчыкі, і я хачу падзякаваць спадару Андрэю Хадановічу, бо менавіта ягонымі высілкамі гэта атрымалася, і тое, што яны робяць, як яны перакладаюць і класіку, і сучасную літаратуру еўрапейскую, гэта вельмі і вельмі патрэбна. Сам прыгожы пераклад Данте чытаў з карынкі. Ну, калі перакладаць з расійскай мовы, таксама нешта будзе. Дарэчы, вось тады ён з расійскай перакладае? пытанне. Ну, у мяне ёсць такія падазрэнні, я не ведаю, ці спадар Скарынкін валодае італьянскай мовай настолькі добра.
А ці можа вось гэтыя ўсе дыскусіі тады прыпыніць рашэнне не каб у нас была там расейская літаратура ў школе, таксама замежная, таксама беларуская, калі ў нас будзе уся праграма на беларускай мове, але замежнікаў мы будзем чытаць па-беларускі, расейцаў чытаць па-беларускі. Можа гэта Калі выйсці? увесь канон сусветнай літаратуры будзе перакладзены. Прабачце, трэба перакладаць не толькі з еўрапейскіх моваў, Так. а чым кітайская літаратура горшая за ангельскую, а чым індыйская літаратура, нават 19 і 20 стагоддзя горшая за французскую. Так апынулася, што яна Як вы і таксама казалі, не ёсць перакладзе. літаратура, а ёсць не літаратура. Вось тое, што літаратура, гэта ўсё павінна быць перакладзена. І тады мы скончым глядзець на свет вачыма рускай літаратуры. Мы пачнем глядзець на свет вачыма беларускамоўнай сусветнай літаратуры. Дзякую вялікі. Дзякую вялікі за вашу справу, за вашу працу, за ваше меркаванне. Добры, а вось менавіта вы чыталі «Каласы», ці спадабаўся вам раман? Аб чым, як вы думаеце, аб чым гэты раман? «Каласы пад сярпом тваім» пішыце ў каментарах